на ім написано? Шаровний календар. А яшчэ кажуць, што парсючкі нічога не ўмеюць. Але нешта мне здаецца, што гэты парсючок вырашыў усіх надуць, надзьмуўшы гэты паветраны шар. Справа ў тым, што я звычайная гліняная скарбонка. Курсе, курсе, кажи, нас покликала дорога, мы надеемые сябры, не боимся ничего. Ну дзе гэтыя праклятыя лялькі? Комедія Адванта! А я просто нікому не вірю. Нікому. Кожний потрапіць у свой жар. Капкан і стрэліць заўсёды у цябе той падман. Голод мяне замучил. Давайте разом будем смеяться и мягко головами. Ты сапраўдны герой. А зло абавязкова пакараецца.